С 1 верасня супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі Гродзеншчыны распачалі дзяжурствы ў непасрэднай блізкасці ад адукацыйных установаў. Такія захады прымаюцца з мэтай папярэджання дарожнага траўматызму школьнікаў. Акцыя праводзіцца ў рамках комплекснага прафілактычнага мерапрыемства «Увага дзеці», якое сярод іншых мер прадугледжвае рух транспарту з уключаным святлом фар. С 1 по 7 сентября наряды сотрудников госавтоинспекции будут дежурить вблизи учреждений образования. В вечернее время места несения службы будут максимально приближены к местам массового пребывания детей. После того, как каникулы прошли, дети еще немного, можно так сказать, не готовы в первую очередь в большой город. Некоторые отдыхали у дедушек, у бабушек, где, в принципе, как такового дорожного движения особо не было. Поэтому ближний свет – это отличный шанс ребятам вспомнить, что на дороге кроме них есть и автомобили. Ну и автомобилистам вспомнить, что на дорогу в одночасье вышло много-много детей. Дзяжурства і нарады ў ДАІ каля школ найперш ставяць мэтай прадухіліць магчымыя наезды навучняў, якім пасля доўгіх канікулаў неабходны час для адаптацыі да актыўнай дарожнай абстаноўкі. Паралельна ў рэгіёне да 5 верасня працягваецца прафілактычнае мерапрыемства «Увага дзеці». У гэты перыяд уключэнне фар транспартнага сродку ў дзённы час сутак з'яўляецца абавязковым. Парушэнне вадзіцелямі дадзенага патрабавання цягне папярэджання або штраф.